Мы прыехалі паглядзець прыродны мост у штаце Вірджынія. Сувенірная крама каля ўваходу ў парк. Мы першыя наведвальнікі сёння. Пасля Нью-Йорку, дзе патруцілі ўсіх камароў, жывыя камары ў парку ўспрымаюцца як прыкметы жывой прыроды. Секвоя. Вуш. Прайшоў 30 метраў і яшчэ адна змяя. Адчуваецца, што ноччу да нашага прыходу жыццё тут віравала па іншых правілах. Вось гэта той самы прыродны мост, якому каля 400 мільёнаў гадоў. Лічыцца, што рака пад мастом была калісьці падземнай, але потым зводы даху ракі абваліліся і застаўся гэты апошні фрагмент. Па версіі прыроднага моста праходзіць сучасная аўтамагістраль. Гэта графіці самого Джорджа Вашынгтона. Ён высек яго ў 1750 годзе, калі працаваў тут геадэзістам. Ініцыялы знаходзяцца прыкладна на вышыні 7 метраў. Легенда кажа, што маладому Джорджу Вашынгтону ўдалося перакінуць камень праз мост са дна ракі. Вышыня моста 66, а шырыня 27 метраў. Не кожны здольны так кінуць. Прыродны мост быў адной з турыстычных славутасцяў ЗША ў 18-19 стагоддзяў для еўрапейцаў. На такія краявіды можна глядзець доўга. Цясніна пад прыродным мастом была і застаецца святым месцам для індзейцаў Манакана. Прыкладна ў 1500 годзе ў гэтым месцы яны адбілі напад індзейцаў Паўгатэнас. Гэта рэканструкцыя вёскі індзейцаў Манакана. Жанчына-гід з племені Манакана. Гэта яе муж англічанін, за яго спіной сцяг Англіі. 2 разы на год нашчадкі Манакана з'язджаюцца і ладзяць сустрэчы фестывалі. Па амерыканскіх законах індзейцы Манакана маюць права стварыць свой урад, прыняць канстытуцыю і пасля гэтага не падпарадкоўвацца законам штата, дзе яны жывуць. Але пры гэтым іхнія канстытуцыі павінны падпарадкавацца канстытуцыі ЗША. Памяшканне для коней. Мы ідзём у пячору, у якой падчас вайны за незалежнасць амерыканцы захоўвалі зброю. Пазней у 1806 годзе Томас Джеферсон арганізаваў тут здабычу памёту кажаноў. Памёту кажаноў у 19 стагоддзі рабілі порах і селітру. Цікавая гісторыя гэтага ручая. Але 200 год таму рабочыя праходзілі ў гэтым месцы і пачулі шум вады ўнутры скалы. З дапамогай керак яны разбілі скалу і дабраліся да ручая. Пасля рабілася мноства спробаў вызначыць, адкуль і куды цячэ ручай, але ўсё дарэмна.